У Мінску адраджаюць старажытнае індыйскае мастацтва мэндзі або мехендзі. Гэта роспіс хной. На теле мінчанак распускаюцца кветкі, пырхаюць матылі, красуюцца чароўныя ўзоры. У адрозненні ад татуіроўкі з'яўляецца часовай выявай, але трымаецца значна даўжэй, чым фарба або іншыя спосабы малявання. Александра Драгун примерила на себе упрыгажение с хны. Сегодня у нас тема «Счастье, благополучие», и сегодня у нас практическое занятие. Майстэрству мэндзі Татьяна навучылася ў Арабскіх Эміратах. Вярнулася ў Беларусь жаданнем перадаць свой вопыт нашим дзяўчатам. Раз на тыдзень яны збіраюцца разом, каб спасцігнуць не толькі тэхніку, але разгадаць сэнс усходняй культуры. Я попросила свою подругу, которая мне нашла индианку, и действительно я брала частные уроки по этому искусству, и я осталась в диком восторге, и именно это изменило мою жизнь. Твораць пры дапамозе хны і ўласнай фантазіі. З аднаго тюбіка атрымліваюцца амаль 3 малюнкі. У Індыі лічаць, мэндзі прыносяць шчасце і засцерагае ад няўдач. Падчас вяселля нявесту распісваюць разнастайнымі ўзорамі, а рэшткі хны захопваюць у зямлю, каб абараніць шлюб і пазбегнуць нявернасці мужа. Когда арабы выходили замуж, они всегда свои руки сопоставляли и делали один рисунок на двоих. То есть, и это, в этом тоже глубокий смысл. На подругах экспериментируем, естественно, всем очень нравится, все кричат: давай на мне попробуй. Это отличный способ также познакомиться с молодыми людьми, потому что они замечают, обращают внимание. Мэндзі уведзена ў статус боді-арта і актыўна набірае папулярнасць. Малюнкі з хны – добрая альтэрнатыва звычайным татуіроўкам. Яны цалкам бясшкодныя для здароўя. Для роспісу выкарыстоўваюць толькі натуральную фарбу без дабаўлення сінтэтычных рэчываў. Кожны ўзор і малюнак мае свой сэнс. Напрыклад, зернятка азначае дастатак, а крывая лінія – поспех. На маёй руцэ хутка з'явіцца кветка лотасу – сімвал удачы і дабрабыту. У месцах не так аддаленых малюнкам, вядома, надаюць вялікае значэнне, роўна як і даўгавечнасці. Усім астатнім прыйдзецца цалкам па душы 3-тыднёвы малюнак. Праяўленне даўгавечнасці узору залежыць ад тыпу скуры і нават групы крыві. Сёння старажытнае упрыгажэнне актыўна выкарыстоўвае моладзь, каб зрабіць свой вобраз непаўторным і цікавым. Александр Драгун і Дзяніс Сакалоўскі, агенцтва Тэленавін.